Сейчас в Буйниче скоро будет проходить митинг. Сидим здесь с Сашей. Место заняли. Час. Азірніся ў мінулае, азірніся на тых, каго зараз няма. Хто зараз глядзіць на нас з вышыні сваіх помнікаў. Успомнім. Светлый день раскрасил счастьем небо, и салют из тысячи орудий, миллионы жизней за победу. Эту цену не забудут люди, за детей сожженных. Хто падарыў нам, сваім дзецям, унукам і праўнукам свабоду, мір і магчымасць жыць. Гірлянду славы у гонар 80-й гадавіны перамогі савецкага народа у вялікай айчыннай вайне ускладаюць воіны роты ганаровай варты вайсковай часці 6713. Вянкі і кветкі загінуўшым героям ад Магілёўскага абласнога выканаўчага камітэта, Магілёўскага абласнога савета дэпутатаў, Магілёўскага гарадскога выканаўчага камітэта, Магілёўскага гарадскога савета дэпутатаў, Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, адміністрацыі Ленінскага і Кастрычніцкага раёнаў горада Магілёва, Магілёўскага раённага выканаўчага камітэта, прадстаўнікоў духавенства, Магілёўскіх абласнога і гарадскога саветаў ветэранаў, Магілёўскіх абласной і гарадской арганізацый грамадскага аб'яднання Беларускі саюз ветэранаў вайны.
До микрофона запрашаецца старшыня Магілёўскай гарадской арганізацыі беларускага грамадскага аб'яднання ветэранаў, ганаровы грамадзянін горада Магілёва Зінаіда Васильевна Пянькова.
вайне аддае ушанаванні калона парадных разлікаў воінаў Магілёўскага гарнізона. А он еще летит. Со святом, Беларусь! Росквіту табе, любимая краіна! Запрашаем усіх прыняць удзел у святочных мерапрыемствах, якія адбудуцца на плошчы Адзінства і плошчы Славы. Идем, в Выничах такой красивый парк сделали. Аллея дубов. Вроде бы, да, одни дубы. Да, дубовая аллея. Потихоньку все расходятся. А я мороженое ем. Ой, фоткаются. Можно сказать, все почти разошлись. Кто остался сейчас сфотографироваться. Хотела, моя мечта на танк залезть. Но не сегодня. Они от солнца нагреты. На них прямо кипяток. А я в очках не вижу. Ну что, горячая? Ну, горячая. Куда я полезу? Ты за что цепляешься? А тут еще горячее. Тут не горячее. Да, ну, когда уже никого не будет, а то милиция кругом ходит, а я такая кобыла. На танках, на этих. Ладно уже, дети. Когда-нибудь так приедем.